Прывітанне. Узімку я пачаў запісваць падкасты пра музыку, а з прыходам цепла проста забіў. Кажуць, каб твой падкаст выжыў, трэба запісаць недзе 10 эпізодаў, бо паўзы ўсё роўна могуць быць. Гэтым разам я імкнуся палепшыць якасць гуку і карцінкі. Сёння мы зноў гаворым пра гурты, якіх ужо няма, але яны пакінулі яркі след як у беларускай музыцы, так і ў маім уласным жыцці. Уявіце, год 2005. Мне 14 гадоў, я выпісваю музычную газету, на апошніх старонках афіша пра ўсю Беларусь. У баранаўскі клуб НСЛ прыязджаюць скапанкі. У Рэчыцы метал-канцэрт. У Бабруйску сейшн. Іду. Кампутара ў мяне тады яшчэ не было. Ёсць касетны магнітафон. Касеты набываю недзе раз на тыдзень. Часта пра новыя гурты даведваюся менавіта з музычнай газеты. І толькі праз пару год на кампе з'явяцца тыя самыя MP3, якія будуць гучаць у маім вінампе. Гурт «Крок». У маёй памяці выразна стаіць нейкае інтэрв'ю музычнай газеты, дзе нехта кажа, што «Крок» — гэта наступная НРМ. І нічога сабе заявачка. Для мяне тады НРМ былі нумар 1. Таму як малады упітваў усё як губка. Крок значыць крок. Дарэчы, рыхтуючыся да гэтага падкаста, я знайшоў пацверджанне у архіве на сайце газеты. Хлопцы там распавядаюць пра сяброўства з НРМ і разагрэвы перад імі. Дата 2005 год. 21 год таму. Так, гэта той самы артыкул. Я нават памятаю фота гурта «Крок» адтуль. Песня «Рай». Калі ў мяне з'явіўся комп, праз нейкі час, я памятаю той дзень, нас, школьнікаў, павялі ў ваенкамат, а я паставіў раніцай спампоўвацца песню «Рай» гурта «Крок». Пампавалася на якраз 4 гадзіны. Памятаеце, тады яшчэ быў інтэрнэт такі, як правадны. Калі вярнуўся, быў у шоку. Усё спампавалася. Я ўключыў песню. Гэта і Нірвана, і можа нават лепей з НРМ, малады голас, гранж і блізкая мне тэма кахання. Тёплые места, мы не боимся вышини. За песками нет тому далечини. Долгих цей побудуем давай дорогу неслышайный рай. Долгих цей радуй меня, солнце мне холодное. Яшчэ адзін трэк, які проста стаяў на паўторы, гэта «Не атрымаецца». Мне не бачная земля, забирай, вось трымая на твоя, толькі мяне ты больш не кранай, у падлогу ногі ўрастаць мае, ну і няхай. А яшчэ, натхніўшыся крокам, наш школьны музычны дуэт, мяне і сябра, нават прыдумаў песню «16». Крокаўская песня, дарэчы, была натхнёная аўтобусным маршрутам 19, які быў у Мінску, а наша, гэта ўжо не так важна. Крок для мяне гэта пазл беларускай музыкі, без якога яна не можа існаваць. Пры іх праслухоўванні ты адразу трапляеш у мінскія нулявыя, калі яшчэ працавала крама містэрыя гуку, а ў метро ледзь не ў кожным вагоне былі валасатыя музыкі з гітарамі. На мяне гэта тады моцна паўплывала. І наступныя праекты вакаліста Ромы, «Авіас» і «Рух» дагэтуль граюць маё юнацкае сэрца. Я бы дадаў так: «За крок і двор страляе в упор». У 2021 годзе Рома, вакаліст гурта «Крок», зноў сабраў свае калектывы «Крок», «Авіас» і даў канцэрт у клубе «Брюгі». Я быў на тым канцэрце, кайфануў. Рому павага, Рому прывітанне. Спадзяюся, ты слухаеш гэты падкаст. Але ладно, давайте з крокам завязваць. Гурт «Хурма».
Не шепчи мне на вухо свою псевдонавуку, не шепчи. Светлые ўспаміны і часы. У Мінску вуліца Карла Маркса перакрываецца на выходныя. Можна проста паставіць мікрафон і выступіць, што я аднойчы і зрабіў. Раніцай на тэлеканале АНТ Андрусь Такінданг вядзе праграму пра беларускую мову, і я стаўлю імбрык і еду на працу. Хурма з тых гуртоў, у якіх першая песня і адразу хіт. Трек «Шукай». Шукай мяне, гукай мяне, я клічу сонца па вясне, і рэкі ўсе выходзяць з берагоў. У інтэрв'ю музыкі казалі, перазапісвалі «Шукай» 4 разы, таму яшчэ адно дзякуй нашаму цярпеліваму гукарэжысёру. Класна, музыкі дзякуюць іншым. Проста не адразу знайшлі патрэбны гук. Кідаліся то ад хард-року, то да гаражнага року, пакуль у рукі мне не трапілася акустычная гітара, кажа ў інтэрв'ю Мікіта Найдзёнаў. Ужо пасля, як хурма завяршылася, Мікіта неаднаразова паказваў мне дэмкі будучай хурмы, але да рэлізу так і не даходзіла. Дарэчы, адна з песняў магла выйсці нават у 2021 годзе. Уявіце, зусім нядаўна. Але вяртаемся ў 2013. Хурма гучыць у маіх навушніках у метро, на тэлефоне Прэстижа, у холе БДУ, на тэлебачанні, на радыё. Гурт «Хурма» з'явіўся менавіта тады, калі яму і трэба было з'явіцца, і выйшаў на абсалютна новую аўдыторыю. На Европа Плюс і сёння можна знайсці нататку «Хурма» — единственный коллектив в нашей стране, который играет популярную музыку и поет исключительно на беларускім языке. Сумнеўна, вядома, але вось вызначэнне гарадскі інтэлігентны поп-рок — гэта праўда. Гэта пра іх. Ведаеце, запісваючы пра такія гурты, я зноў перажываю той час. Шчыміць, калі шчыра. Вакаліст Мікіта і Хурма умелі здзіўляць. На тэлебачанні яны гуляліся і тролілі. Праз тое, што прыходзілася спяваць пад фанеру, яны проста памяняліся месцамі. Вакаліст стаў на месца бубнача, а бубнач нібыта спяваў. І гэта ўсё паказвалі па тэлебачанні. Шукай мяне, гукай мяне, я клічу сонца па вясне, і рэкі ўсе выходзяць з берагоў. Гурт пастаянна эксперыментаваў. Песню «Амазонка» адпраўляў слухачам сапраўднай папяровай паштоўкай, збіраў цэлы хор для запісу свайго трэка «Сэрца мільёнаў». Запісваў поп-фіты, як, напрыклад, «Дзякую». Я за ўсё табе дзякую, хоць было паміж намі усякае, і не важна, хто побач з табой са мной ты была, і цяпер засталася маёй. Я за ўсё табе дзякую. Фінал эпохі. Гурт прэзентаваў свой альбом «Рэпіт» сольным канцэртам. І па беларускай традыцыі пераключыўся на іншае. Мікіта пачаў пісаць тэксты для поп-спевакоў, для беларускага адбору на Еўрабачання і стварыў свой праект «Сам Шазам», які паступова выціснуў Хурму з роту Мікіты. У ВК у гурта дагэтуль вісіць вокладка з фэстам, які я рабіў сябрамі, дзе выступала Хурма. Гэта было 10 гадоў таму. Жывы фэст. Напрыканцы свайго існавання гурт выпусціў асабісты кліп на песню «Люк, я твой тата». І эпоха Хурмы сышла. Ці дагэтуль стаіць на паўзе. Ну, мне вельмі хочацца у гэта верыць. Дзякую, што паслухалі гэты выпуск. Адным словам, мае падкасты даволі кароткія, таму стаўце лайкі, пішыце каментары, і наступны выпуск выйдзе яшчэ хутчэй, чым ранейшае. Да пабачэння. Ад нашых